Доброго вечора. Ми з України, але з білоруським акцентом. Читаю новину. Адвокат, який обороняв хлопця, який дагэтуль був визнаний екстремістом, сам потрапив за крати і був визнаний екстремістом. Усё у стилі «я батік», повний комунізм, усё як яны любяць. Таму я прапаную не спыняцца. Патрэбна таксама вызнаць экстрэмістам Міністэрства інфармацыі, якое яўна апублікуе па гэтай справе нейкую інфармацыю, а гэтая інфармацыя ўжо потрапіла ў нашыя тэлеграм-чаты, якія вызнаны экстрэмісцкімі. Я прапаную таксама вызнаць экстрэмісцкім суд, якой вынес пастанову пра тое, што адвакат і хлопец экстрэмісты, і адпаведна сам суд, пакольку мае прамое дачыненне да экстрэмізма, патрэбна вызнаць экстрэмісцкім. Ну і я прапаную далей уже не спыняцца, цалкам краіну вызнаць экстрэмісцкай. Ну і тым я бацічкам, якія мяне глядзяць, я перадаю вітанечка, таму што за тое, што вы мяне глядзіце, вы таксама можаце быць вызнаны экстрэмістамі і патрапіць у краіну для жыцця, пра якую вы марылі, а іменно экстрэмісцкую Беларусь. Усім добрага дня, жыве Беларусь і слава Украіне!